Конкурсная мазаіка ўвабрала сёлета ў сябе такія жанры мастацтва, як вакал, харэаграфія і тэатральнае майстэрства. Кожны з удзельнікаў ад 6 до 18 год мог выйсці на сцэну і даказаць, што менавіта яго нумар заслугоўвае і дыплома лаўрэата, і гран-пры. Назіраючы за выступленнямі малодшай узроставай групы, хацелася ўзгадаць пра дэбюты на маладзечанскай сцэне. А на справе, як выявілася, гэтыя артысты дэбютавалі ўжо даўно і ў сваіх творчых партфоліо маюць шмат і ўзнагарод, і артыкулаў у мясцовай прессе, причем не только белорусской. Занимаемся с детьми мы от 5 лет. Вот наша Лиза, представительница, сегодня стала лауреатом данного конкурса. Она уже является лауреатом многих и областных, и международных конкурсов. Вот, надеемся, что и все остальные наши конкурсанты, наши участники нашей студии также сегодня займут призовые места. Я пела песню «Эйфория», это с Евровидения песня. Завтра тоже опять поеду на конкурс Star Flowers. Яшчэ адна цікавая дэталь. Многія з удзельнікаў займаюцца ў прыватных творчых студыях і гуртках з садзікаўскага ўзросту. Бацькі не толькі ўкладваюць сродкі ў развіццё дзяцей, яны ж стараюцца не прапусціць іх выступленні. А каб здзівіць журы і гледачоў, усе разам прыдумваюць касцюмы, ствараюць сцэнічныя вобразы. Як бы там ні было, але ацэнкі за арыгінальнасць пакуль ніхто не адмяняў. Когда ко мне обратилась мама Татьяна Луизы, они сказали, что они будут участвовать в конкурсе, готовить произведение замечательное, и нужен образ курочки. Я считаю, что когда создается образ к стихотворению или вообще к любому материалу, это для ребенка и вообще даже для актера немаловажно. Раскрыть себя, ты больше увереннее себя чувствуешь. Ну, мне так кажется. Мне нравится выигрывать, нравится получать какие-то места, нравится на сцене, рассказывать что-то, чтобы все удивлялись, чтобы им было весело, чтобы не скучали. Зоркі маладзечна конкурс адкрыты і для прадстаўнікоў іншых рэгіёнаў рэспублікі. Сёлета да нас завіталі артысты з Мінскай і Гомельскай абласцей, а таксама са сталіцы. Свет творчасці дзіўны тым, што ў ім няма межаў. Конкурсная праграма, у якой было заяўлена каля 50 нумароў, расцягнулася на некалькі гадзін. Зорки молодечные интересны, наверное, опять же, новым опытом, новыми какими-то открытиями, новыми знакомствами с талантливыми людьми, с которыми вы занимаетесь в одном направлении. Наверное, именно этим интересен этот конкурс. Конечно, хочется добиться каких-то результатов, потому что за этим мы и приходим на эти, так сказать, вокальные соревнования. Наш танец называется «Джек». Мы ставим его с зимы, участвуем на многих мероприятиях, и всем очень нравится наш танец. И именно сегодня зрителям очень понравился наш танец, они нам много аплодировали, и мы заняли первое место. Цікавымі атрымаліся і фінальныя акорды конкурсу. Журы ўручыла 2 гран-пры – Даніілу Коціку і Радзівону Чурэніну. Хаця ў маладзечні не было тых, хто прайграў. Кожны з артыстаў атрымаў сваю хвіліну славы, а гледачы і суддзі прыўзняты настрой ад талентаў дзяцей і моладзі, іх сцэнічнага майстэрства і крэатыву. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.